У перыяд расійскай імперыі гэтая вуліца насіла назву Мядовая, сёння Карла Маркса. 74-й дом, як і шэраг іншых побач, са спецыяльнай шыльдай гісторыка-культурная каштоўнасць. А вось пра тое, хто тут жыў і літаральна ствараў гісторыю горада, няма. Яе па крупіцах аднаўляе Александр Пашчук, які і распавёў нам пра першага гарадскога мэра, а дакладней бурмістра польскага часу. Непосредственно про Владислава Мартиновича Вишневского мы, по сути, рядышком находимся. Вот перед входом, где этот вход изображен на фотографии, где в санях сидит штабс-капитан Белинский со своей женой. Вот. Я, как и говорил, что эта фотография нынче находится из фонда музея Брестская крепость Героя. И вот именно, по сути, она мне дала первоначально поиски его дома. Фотаздымкі аматар краязнаўца выкупаў, збіраў у калекцыю. Большасць зроблена рукой паходжанца Варшаўскай губерніі царства польскага Владзіслава Вяснеўскага. Па адноўленых сведках фотограф да Першай мировой і грамадскі дзеяч у далейшым жыў на другім паверсе. На першым была размешчана фотостудыя Вяснеўскага. Он занимался, как говорил, гласом, да, городской думы, но именно как авторитет, как фотографа, как художника в своем деле. Я думаю, что это первостепенно его как бы так превознесло над всеми остальными. Па старадаўніх фотаздымках Александр Пашчук знайшоў і будынак, у якім размяшчалася грамадская дума. А сёння дзіцячы садок. На такія думкі навялі выразныя шпілі, якія ад нашчадкаў не захаваліся. А потым гэты факт пацвердзілі і дакументы. Лёс кожнага гісторыка вырашаюць не толькі веды, а і фартуна. Так Александра Пашчука на польскія могілкі прывяла інтуіцыя. І ў першым радзе ён адразу заўважыў фамілію – Вяснеўскі. В мраморной плите здесь указано, что Владислав Мартинович Вишневский, его дочка Ванза Вишневская, но самого главного не было. Это фотографии, изображения. Але ў краязнаўцы быў фотаздымак замежнага пашпарту Вяснеўскага. Яго ён прынёс і замацаваў на магілу. Сам лічыць, што гэтага недастаткова. Варта было зрабіць невялікі помнік каля дома бурмістра ў выглядзе старыннага фотоапарата. Аднак на гэта патрэбны грошы. Як і на выданне аўтарскай кнігі з падрабязнасцямі жыцця і трагічнай смерці Вяснеўскага, якую калі-небудзь надрукуе Александр Пашчук. А вось паглядзець на гараджан Брэст-Літоўска вачыма першага мэра можна будзе ў музеі гісторыі Брэста. З 13 верасня з нагоды 145-годдзя з дня нараджэння Вяснеўскага дзверы адчыніць унікальная фотавыстава.